Нядзеля 23 кастрычніка ў эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма 7 дзён. Тыдзень не скончаны, пакуль не падведзены яго вынікі, гэтым і зоймемся ў бліжэйшую гадзіну. У студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Старшыня Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі Михаил Мясніковіч наведаў Віцебскую вобласць рабочай паездкай. Ён азнаёміўся з ходам мадэрнізацыі футравага камбіната і прыняў удзел у адкрыцці прадпрыемства фармацэўтычнай кампаніі «Націвіта». Дрэва міру пасадзілі ў Віцебску з нагоды 55-годдзя фонда міру. Актывісты арганізацыі адзначаны граматамі. Тысячнае ў гэтым годзе дзіця нарадзілася ў Наваполацку. Пасведчанне аб нараджэнні сям'і ўручылі ва ўрачыстай абстаноўцы. Прадстаўнікі турыстычных кампаній з Расіі і Латвіі азнаёміліся з патэнцыялам вобласці. Найбольш перспектыўным у Прыдзвінскім краі можа стаць турызм фестывальны. Культурна-аздараўленчы комплекс адкрыўся ў Лёзні. Пасля маштабнай рэканструкцыі ў былым будынку школы размясціліся спартыўныя залы, бібліятэка і дом рамяствоў. Старшыня Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі Михаил Мясніковіч на гэтым тыдні наведаў Віцебскую вобласць з рабочай паездкай. Ён азнаёміўся з ходам мадэрнізацыі футравага камбіната, а таксама прыняў удзел у адкрыцці прадпрыемства фармацэўтычнай кампаніі «Націвіта». Падрабязнасці візіту у Віктора Праліча. Рабочая поездка старшыні Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі Михаила Мясніковіча пачалася са знаёмства з ходам мадэрнізацыі футравага камбіната. Прадпрыемства калісьці было на грані банкрутства. Руку дапамогі працягнула беларуская гарбарна-абутковая кампанія «Марка». Кошт пытання $25 мільёнаў. На сёння аб'ект гатовы на 50%. Цалкам запусціць лінію па выпуску віцебскіх брэндавых шуб і камплектуючых для абутку плануюць ужо наступным летом. Здесь будет переработка пушнины и переработка овчины. И также эти переработанное сырье уже будет, скажем, дальнейшее так называемое скорняжное производство или, по-простому сказать, пошив изделий из этих, скажем, из пушнины и из меха. Поэтому уникальность состоит в том, что здесь, грубо говоря, 4 фабрики будет находиться. Вытворчыя пляцоўкі павялічацца да 20 000 квадратных метраў. Магутнасць перапрацоўкі складзе больш за 500 000 скур аўчыны і пушной сыравіны. Плануецца стварыць каля 300 новых працоўных месцаў. Новае працоўнае месца ўжо абжываюць спецыялісты фармакалогіі. У Бешанковічах далі старт рабоце навукова-даследчага цэнтра «Націвіта». Завод спецыялізуецца на выпуску прэпаратаў для лячэння злаякасных пухлін, а таксама цяжкіх інфекцыйных захворванняў. Это будут биотехнологические продукты на основе моноклональных антител и химические продукты, первые генерики, те, которые являются наиболее бюджетоемкие для нашей страны. Кроме этого, предприятие будет заниматься собственными разработками совместно в кооперации со своими партнерами из России, Словакии, Индии и Кубы. Новый завод дазволіць выпускаць лекі імпартазамяшчальнага характару. Зараз айчынныя прэпараты складаюць 53% ад агульнага аб'ёму рэалізацыі на ўнутраным рынку. Предприятие достаточно серьезно интегрировано с наукой. Будут новые мощности, будут новые препараты, которые в первую очередь, конечно, касаются линейки импортозамещения. Фармацевтическая промышленность – это то, что надо для белорусской экономики. Материалоемкость невысокая, энергоемкость невысокая, а добавленная стоимость очень высокая. Навукова-даследчы цэнтр – гэта толькі частка вялікага праекта функцыянавання адзінага ў Беларусі фармацэўтычнага прадпрыемства па вытворчасці лекаў ад анкалогіі і іншых захворванняў на ўсю магутнасць запланавана на наступны год. У 2017-м пачнуць выпуск поўнага цыклу як мінімум 6 прэпаратаў. Віктор Праліш, Марына Рамановская, Леонид Табол, Александр Петровецкі. Навіны Бешанковічы. Павялічыць аб'ёмы вытворчасці і павысіць эфектыўнасць дзейнасці прадпрыемства. Наваполацкі нафтан завяршае буйны інвестыцыйны праект па рэканструкцыі ўстаноўкі першаснай перапрацоўкі нафты. Яго кошт каля $295 мільёнаў. Праектная прадукцыйнасць устаноўкі складзе 750 тонн нафты ў гадзіну, што дазволіць заводу перапрацоўваць у цэлым да 12 мільёнаў тонн нафты ў год. Акрамя таго, будзе атрыманы шырокі асартымент сыравінных кампанентаў для забеспячэння тэхналагічнага ланцужка ўсяго прадпрыемства. Праект выконваецца па праграме развіцця нафтана, якая прадугледжвае паэтапны вывад са старэлага абсталявання.
Прадпрыемства «Полацк шкловалакно» завяршыла рэалізацыю інвестыцыйнага праекта і павялічвае магутнасці па вытворчасці шкловалакна. Кошт інвестпраекта больш за $5,5 мільёнаў. На гэтым тыдні ўведзена ў эксплуатацыю шкловарная печ магутнасцю 11 000 тонн валакна ў год, што павялічыць вытворчыя магчымасці прадпрыемства на чвэрць. Адна з пастаўленых задач – павелічэнне выпуску электраізаляцыйных шклотканін. Рыначны попыт на іх узрастае. Гэта абумоўлівае актуальнасць проекта. Мы сегодня говорим об увеличении производственных мощностей по выпуску непрерывного стекловолокна до 57 000 тонн в год, а это более 20% нашего сегодняшнего объема. Введена в эксплуатацию стекловаренная печь мощностью 11 000 тонн. И главное, это позволит не только увеличить объемы производства, хотя это очень важно. Это позволит увеличить экспорт продукции, а материалы электроизоляционного назначения – это почти 100% экспортное направление. Это создание новых рабочих мест, которые мы создали. И самое главное, наверное, это наш потенциал по развитию новых ассортиментов. За перыяд са студзеня па верасень бягучага года аб'ём экспарту полацкага шкловалакна склаў больш за $21 мільён. На сусветным рынку вытворчасці электраізаляцыйных шклотканін доля полацкага шкловалакна складае 15% у Еўропе, па 1% у Амерыцы і Паўднёва-ўсходняй Азіі. Прадпрыемства разлічвае на пашырэнне сваёй прысутнасці на сусветным рынку. Інавацыйная дзейнасць прадпрыемстваў немагчымая без навуковай падтрымкі падрыхтаваных кадраў. Як спалучаюць адукацыю, навуку і вытворчасць, абмяркоўвалі на гэтым тыдні ў Віцебску навукоўцы і выкладчыкі вышэйшых навучальных устаноў краіны. За тэхнапаркамі і інжынірынгавымі цэнтрамі універсітэта ў будучыня. У гэтым упэўніліся ўдзельнікі нарады на прыкладзе навукова-тэхналагічнага парку Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. У гэтай вучэбна-даследчай аўдыторыі будучыя спецыялісты абутковай справы праходзяць практыкум. У іх на ўзбраенні самае сучаснае абсталяванне італьянскай вытворчасці, якое нават не кожнае профільнае прадпрыемства мае, і працэс абучэння тут на высокім узроўні. Они здесь занимаются исследовательской работой, отрабатывают режимную технологию, смотрят, как это влияет на внешний вид обуви, на качественные характеристики, потребительские свойства. То есть могут это оборудование как раз-таки задействовать в учебных и в исследовательских целях. Навукова-тэхналагічны парк дзейнічае пры універсітэце 6 гадоў. Ён аказвае паслугі прадпрыемствам-рэзідэнтам, што вырабляюць інавацыйную прадукцыю. Сярод заказчыкаў тэхнапарка і такія буйныя вытворцы, як Віцязь, Рубікон, Дысплей, Элект. А гэта значыць, што спектр дзейнасці самы шырокі. Технология изготовления позволяет очень сильно удешевить процесс изготовления литьевой формы. А сейчас, когда идет большое обновление ассортимента при малом выпуске изделий, это является весьма интересным. Даследчых работ выкладчыкі універсітэта актыўна прыцягваюць студэнтаў. Лепшых адбіраюць ужо на 3-4 курсах, здольных канструяваць і мысліць крэатыўна. Переходя к 5-му, имеет уже фактически опыт конструирования. Это уже, я не побоюсь сказать, готовый специалист, который в какой-то своей области может приходить на предприятие и сразу работать. И старый тезис о том, что студент приходит на предприятие, ему говорят: забудьте все, чему вас учили, у нас не срабатывает. Цесная сувязь у вучоных тэхналагічнага універсітэта і з рэгіянальнымі вытворцамі. У ліку партнёраў Аршанскі льнокамбінат, які карыстаецца навейшымі тэхналогіямі навукоўцаў. Наши преподаватели совместно со специалистами предприятия разрабатывали ряд технологических процессов и в прядении, и в ткачестве. И эти разработки нашли свое внедрение на предприятии, высоко оценены производственниками. Віцебскі тэхнапарк – адзін з 3 ВНУ, які дэманструе ідэальную мадэль адукацыйна-навукова-вытворчага ланцужка. І стварэнне падобных цэнтраў ва ўстановах вышэйшай адукацыі дазволіць вырашыць кадровую праблему на прадпрыемствах. Хотелось бы, чтобы наиболее такая креативная, талантливая молодежь, во-первых, оставалась в университетах работать. Это раз. Второе, что университеты должны более активно заниматься и внедрением. То есть не только обучать, не только выдвигать какие-то идеи, но и доводить их до конкретных технологий для того, чтобы уже дальше передавать в производство.
У тэхнапарка ВДТУ зараз 9 рэзідэнтаў. До конца года прапішуцца яшчэ 2. Інна Кіріенкова, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Аграрии Витебской области завершили уборку бульбы. Урожай другого хлеба склал больше за 80 тысяч тонн при средней урожайности больше за 280 центнеров с гектара, что отповедает минулогоднему показчику. Зараз основные силы сконцентрованные на уборце городнины. Убрать засталося меньше за треть. У основном это капуста. Урожайность морквы, бураков и капусты большая, чем летось, каля 370 центнеров с гектара. Наближается до завершения уборка кукурузы. Праца засталося на 10 дзён. Актыўна вядзецца ўздым зяблева. Апрацоўка глебы праведзена практычна на 1/3 плошчаў. Плануецца пераараць больш за 200 тысяч гектараў. Китайские инвесторы побудуют у Витебской области 3 буйные молочно-товарные комплексы. Узвядут их у господарках Дубровинского, Талачинского и Сенинского районов. Плануется, что огульная колькость дойного статку складе больше за 16 тысяч голов. До того же инвесторы с Поднебесной побудуют новый комбикормовый завод с сучасной технологией перапрацоўки. Частка продукции будет поставляться в Китай. Мы уже прорабатываем вопрос, чтобы выйти с такими же комплексами в те районы, которые на сегодняшний день практически уже, можно сказать, не имеют современного цивилизованного животноводства. Это как Ушачи, как Шумилино, как Росоны. То есть порядка 10 комплексов мы просматриваем, как построить на втором этапе. И мы выходим в декабре месяце уже на подписание инвестиционного договора. И 2017 год начинаем строительство. Узвести комплексы плануюць за 1,5-2 гады. Агульная колькасць інвестыцый у праект складзе каля 260 мільёнаў долараў. Стварыць аграэкасядзібу і вырошчваць пародзістых скакуноў і птушку плануе расійскі інвестар на месцы былой базы адпачынку «Чайка» адкрытага акцыянернага таварыства «Кім». Маёмасць прадпрыемства прададзена з аўкцыёну за 322 тысячы рублёў. Гэты аб'ект каля вёскі Шчытоўка ў Сенінскім раёне ўпершыню выстаўляўся на таргі. Ён уключае каля 30 будынкаў, якія размешчаны на плошчы ў 7,5 гектараў на беразе возера ў Сасновым Бары. Зацікавіўся лотам усяго адзін пакупнік. Частка сродкаў, атрыманых ад продажы базы адпачынку «Чайка», пойдуць на выплату зарплатных даўгоў фабрыкі «Кім», якая знаходзіцца ў працэсе ліквідацыі. Это тоже очень большой объект, можно сказать, половину предприятия. И находящийся на довольно большом расстоянии, в другом районе это были многие километры, тысячи километров на автомобилях наезжены, чтобы там хотя бы упорядочить, установить это законный фактор этой продажи. Сумма только на зарплату из тех, которые останутся после погашения вечерних сумм. Сейчас не могу точно сказать, какая цифра, но я думаю, в пределах 10%, может больше получится. С начала года Витебский институт недвижимости и оценки, потому что в области проводятся аукционы и другими организациями, проведено порядка 90 аукционов, результативных было 17, продано 41 объектов движимого и недвижимого имущества. На общую сумму в старых рублях, в неденоминированных рублях 7 миллиардов 600 миллионов рублей. Активности не проявляется на рынке недвижимости, падение спроса очень заметно. Где-то падение намечается ежегодно порядка на 30%. На сегодняшний день Витебский институт нерухомости и оценки оценил 90% маёмости фабрики «Кім». Отбылись каля десятка аукционов по продаже абсталявання нерухомости. Выніковыми оказались только полова из них. У Витебскім раёне на воінскім пахаванні замежныя студэнты знайшлі прозвішчы суайчыннікаў, якія зніклі без вестак у гады Вялікай Адчыннай вайны. 3 гады таму універсітэт імя Машэрава ўзяў шэфства над мемарыялам у вёсцы Заронава. Узброіўшыся граблямі і рыдлёўкамі, некалькі разоў у семестр будучыя педагогі прыязджаюць на брацкія могілкі, каб навесці парадак. Апошні рэйд стаў багатым на ўражанні. У гісторыка-патрыятычную экспедыцыю разам з валанцёрамі адправіўся Артур Смалякоў. Помнік з барэльефамі лётчыка, танкіста і пяхотніка ў вёсцы Заронава Віцебскага района ўзвялі ў 1980-м. Тут пахаваны больш за 9 тысяч салдат і партызан. Побач бетонныя пліты з імёнамі загінуўшых герояў у алфавітным парадку. Даглядаць за мемарыялам сёння дапамагаюць студэнты гарадскіх ВНУ.
На заронаўскай зямлі падчас вялікай айчыннай плячо ў плячо ваявалі салдаты амаль з усіх рэспублік Савецкага Саюза. Астанкі байцоў розных нацыянальнасцяў пакояцца на гэтым месцы. Студэнты з Туркменістана доўга разглядаюць бетонны помнік. На мемарыяльных плітах знайшлі прозвішчы суайчыннікаў. Здесь есть Аширов Шамрат. Аширов Юсуп — это точно туркмены, по-моему, потому что это туркменское имя. Юсуп и Шамрат. Еще вот Аширманов Назар, это тоже туркмен. Много туркменов? Да, очень много. Беларусам падзяка за памяць, а на радзіму ў далёкі Ашхабад ляцяць здымкі з тюркскімі імёнамі. Магчыма, ўжо сёння хтосьці даведаецца пра лёс сваіх блізкіх, якіх шмат гадоў лічылі зніклымі без вестак. Они сфотографировали эти имена, выложили в интернете. Возможно, кто-то и узнал своих родственников, узнал, где они захоронены наконец-то. Потому что многие имена восстанавливаются буквально вот в последние годы, поэтому вполне возможно, что кто-то нашел через многие десятилетия своих близких. Гісторыка-патрыятычныя рэйды віцебскія студэнты ладзяць з 2013-го. У Заронова бываюць рэгулярна, прыбіраюць тэрыторыю мемарыяла, вясной высаджваюць кветкі. І кожны раз імкнуцца завітаць у этнаграфічны музей побач з мемарыялам. Наш музей, конечно, уникальный, потому что 7 залов нашего музея, причем ни одна зала не подобная, яны успрымаюць вельмі цікава. Асабліва гістарычная зала, где рассказывается про загинувших у нас бойцов. За 9 месяцев наш музей наведала 1500 человек. Едут с усяго свету. Усе нацыянальнасці былога Савецкага Саюза нас наведалі. Людмила Нікіціна, кіраўніком Заронаўскага музея, працуе з пачатку 90-х. Шмат гадоў яна шукае інфармацыю пра загінуўшых у гады вайны на тэрыторыі мясцовага сельсавета. Дзякуючы ёй на плітах мемарыяла з'явіліся сотні раней невядомых імёнаў, і пакланіцца ім у Заронова сёння прыязджаюць тысячы. Артур Смалякоў, Сергей Котаў, навіны, Віцебскі раён. Сёлета Беларускаму фонду міру спаўняецца 55 гадоў. У гонар юбілею міратворцы Віцебшчыны пасадзілі дрэва міру ў парку пераможцаў абласнога цэнтра. Актывістаў раённых арганізацый адзначылі ганаровымі граматамі і падзякамі падчас урачыстасцяў, якія прайшлі ў абласной філармоніі. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. Вось уже на працягу 55 гадоў міратворцы Віцебшчыны актыўна прапагандуюць ідэі міру і справядлівасці ў грамадстве, праяўляюць клопат пра ветэранаў і дзяцей вайны, дапамагаюць адзінокім састарэлым людзям, выступаюць за ўвекавечанне памяці абаронцаў айчыны. У гонар знамінальнай даты вырашылі пасадзіць у парку пераможцаў дрэва міру. Пасаджаны клён абавязкова абазначаць адпаведным сімвалам. Я думаю, все, кто будет присутствовать здесь и приходить последующим сюда на эту аллею, будут читать, и я считаю, что это символично. Память о тех людях, которые завоевали свободу, независимость нашей Родины, дерево мира, которое символизирует мир во всем мире. Это будет здорово. Добрую справу віцебскіх міратворцаў падтрымалі калегі з Японіі і Расіі, які аб'ядноўваюць свае намаганні ў барацьбе за ўмацаванне міру і добра ва ўсім свеце. Мы очень хотим сотрудничать, дружить и хотим объединить наши усилия, чтобы наш мир был самым защищенным местом на Земле, и чтобы действительно мы были всегда вместе и поддерживали друг друга всегда. Поэтому мы будем всегда рады любым благотворительным проектам, творческим проектам. Женщины мира должны объединяться. На урачыстасці з нагоды юбілейнай даты запрасілі не толькі актывістаў раённых арганізацый, а і ўсіх, каму давялося супрацоўнічаць з Беларускім фондам міру. Сярод пачэсных гасцей ветэраны грамадскага аб'яднання, хто не адзін дзесятак год служыў ідэям міру і справядлівасці. Фонд, главная его деятельность – это добровольное финансирование его деятельности за счет добровольных пожертвований. Поэтому все добровольные пожертвования, они идут на реализацию программ, которые связаны с увековечением памяти. Усё большую папулярнасць у грамадстве набывае дабрачынная дзейнасць міратворцаў. Апантаныя, неабыякавыя і шчырыя. Яны ахвотна дапамагаюць усім, хто ў гэтым мае патрэбу, і робяць гэта ад душы. Связав свою жизнь с фондом мира, они просто не могут, наверное, отказаться от той миссии, которую они совершают. Это, собственно, с одной стороны, спасибо им большое, да, а с другой стороны, это спасибо, что нам дано
что нам дана такая возможность творить милосердие. Звыклыя тварыць дабро, на гэты раз міратворцы прымалі віншаванне і словы падзякі ў свой адрас. У гонар юбілею Беларускага фонду міру цудоўны настрой ім дарылі самадзейныя і творчыя калектывы горада. Інна Кіріенкова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Будучым пакаленнем культуру міру і сямейных каштоўнасцяў у рамках асамблеі жанчын за глобальны мір у Віцебску прайшла 4-я міжнародная сустрэча прадстаўніц жаночай грамадскасці Беларусі, Расіі і Японіі. Гаворка ішла пра выхаванне падрастаючага пакалення на прынцыпах гуманізму і міру. Мы выполняем миссию народной дипломатии, я бы так сказала, поскольку в других странах, может быть, не очень хорошо знают о менталитете нашего народа, нашей Беларуси, мало знают о том, что Беларусь делает для наших граждан, для того, чтобы было согласие, благополучие в семье, в стране, а отсюда будет благополучие и в мире. Размова атрымалася цікавай, жанчыны дзяліліся думкамі і вопытам. Дзеці – генафонд любой нацыі, неабходна актыўна і граматна спрыяць іх развіццю. Праз усведамленне сямейных каштоўнасцяў надалей несці дабро людзям, жыць без войнаў. На гэта накіраваны гуманітарныя праекты няўрадавых арганізацый свету. Эта встреча так важна для нее, потому что женщины, несмотря на то, что мы представляем разные культуры, разный цвет кожи, материнское сердце, у всех одно, мы с одним сердцем заботимся и любим своих детей, поэтому для нее очень важно быть здесь сегодня вместе с белорусскими женщинами. 4-я міжнародная сустрэча жанчын у Віцебску адбылася пры фінансавай падтрымцы японскага боку. Арганізатары сустрэчы – Віцебскае абласное аддзяленне Беларускага фонду міру і Віцебская арганізацыя Беларускага саюза жанчын. У Новополоцку ўрачыста зарэгістравалі 1000-е дзіця. У гэтым годзе юбілейнае пасведчанне аб нараджэнні атрымала дзяўчынка Вераніка, якая з'явілася на свет 12 кастрычніка. У сям'і гэта ўжо другое дзіця, а вось Новополоцку 6-й раз святочна адзначае з'яўленне 1000-нага жыхара горада. Цікавая традыцыя пачалася ў 2011 годзе. Менавіта тады гораду ўпершыню ўдалося пераадолець мяжу ў 1000 нованароджаных. Свой самы першы ў жыцці дакумент маленькая Веранічка атрымала ў надзвычай святочнай атмасферы. Менавіта яна стала 1000-най нованароджанай жыхаркай Новополоцка. Немаўля ростам 49 сантыметраў і вагой 3420 грамаў з'явілася на свет 12 кастрычніка. А праз тыдзень на ўрачыстай рэгістрацыі сабралася ўся сям'я. Павіншаваць маладых бацькоў прыйшлі сябры і калегі. Никак не ожидали, что будем 1000-ми в Новополоцке. Выбирала старшая дочка имя, а мы с мужем согласовывались. Пришли к единому мнению. Вариантов было несколько, но решили назвать Вероникой. У Новополоцку ўжо 5-й год назіраецца тэндэнцыя росту нараджальнасці. Дарэчы, у мінулым годзе 1000-нага немаўля зарэгістравалі 28-га кастрычніка, а ў гэтым ужо 20-га. Это действительно радость, семейная радость для Марины Леонидовны, для Максима Николаевича, для их дочурки старшей. Но это праздник для всего города. Мы очень рады и счастливы, когда у нас появляются замечательные семьи и замечательные дети. И хотелось бы, чтобы такие мероприятия у нас были чаще, чтобы мы и 2000-го ребенка в году смогли отпраздновать. Прынятыя ў Беларусі праграмы па падтрымцы мацярынства і дзяцінства даюць свае вынікі. Так, у Новополоцку не толькі расце нараджальнасць, але і павялічваецца колькасць шматдзетных сем'яў. Цяпер іх больш за 5000. Настасья Броўка, Сергей Пальцаў, навіны Новополоцк. Былому старшыні Віцебскага аблвыканкама Владзіміру Кулакову споўнілася 80 гадоў. З юбілеем яго павіншавалі сябры, былыя калегі, кіраўніцтва горада і вобласці. Самыя важныя вехі 50-гадовай працоўнай біяграфіі Владзіміра Панцялеевіча звязаны з Віцебшчынай, дзе ў першай палове 90-х ураджэнец Цвярской вобласці працаваў старшынёй аблвыканкама, старшынёй абласнога савета дэпутатаў, а потым узначальваў камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Падчас яго кіраўніцтва рэгіёнам было рэалізавана шмат важных праектаў. Гэта асфальтаванне 800 населеных пунктаў, будаўніцтва буйных свінакомплексаў, перавод лукомельскай дрэс на газ. За дасягненне ў сельскай гаспадарцы Владзімір Кулакоў атрымаў 2 ордэны працоўнага чырвонага сцяга. Более 10 лет возглавлял Витебский областной исполнительный комитет, областной совет депутатов. Конечно, это были годы
развитие и Витебской области в целом, и я говорю о Витебске. За эти годы многое построено, конкретно сделано, введено в строй много объектов. Конечно, нам сегодня, имея такую базу, легко работать и двигаться вперед. И я благодарен этому человеку и всем тем ветеранам, кто работал в эти годы вместе с Владимиром Пантелеевичем на развитие и процветание нашего города Витебска. Старался тоже действовать такому правилу. Вот если к тебе обратились, ты поставь себя на место того, кто к тебе пришел. Вот вникни в его судьбу, вникни в его дела. Помогали людям, и подходят люди и говорят: спасибо вам большое, помните, вот тогда-то, то-то, то-то. Я уже и забыл, потому что, случаев же много было, а люди это все-таки помнят. У адстаўку Уладзімір Кулакоў пайшоў у 2007-м. Сёння ён шчаслівы муж, бацька і дзядуля. Першы намеснік кіраўніка вобласці Геннадзь Грэбнеў падзякаваў юбіляру за працу на пасадзе старшыні аблвыканкама і адзначыў, што яго жыццёвы шлях сёння можна ставіць у прыклад падрастаючаму пакаленню. Віцебшчына далучылася да рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Адновім лясы разам». Ініцыяваная яна Міністэрствам лясной гаспадаркі і накіраваная на аднаўленне лесапасадак, якія пацярпелі ад летніх ураганаў. Толькі ў паўночным рэгіёне патрэбна ўзнавіць каля 200 гектараў буралому. Пра лес будучага Віктор Праліч. Пра тое, што яшчэ некалькі месяцаў таму тут шумеў сасновы бор, сёння нагадваюць толькі вось гэтыя пні. 80-гадовыя дрэвы, якія ўзвышаліся на тэрыторыі лужасняцкага лясніцтва, былі скошаны летнім ураганам у імгненні вока. Іх месца зоймуць 4-гадовыя елкі і бярозы. Елка – это 2+2. Мы ее называем школа, потому что, вы видите сами по посадочному материалу, что это уже такое сформировавшееся растение, которое садим в землю. При этом где-то около 4000 на 1 гектаре будет высажено молодых елей, не считая берез. Падтрымаць акцыю і ўнесці сваю лепту ў одну агульную справу дзяржаўнага маштабу вырашылі не толькі леснікі. Пасадзіць сваё дрэва прыехалі ў свой выхадны дзень прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў. Дзелавую форму на рабочую змяніў і апарат следчага камітэта вобласці. Каждую весну мы оказываем помощь близлежащим лесхозам, восстановление леса, но в связи с теми катаклизмами, которые прошли в июле месяце этого года, более 100 гектаров лесов буреломом было уничтожено, поэтому мы решили принять участие в акции. Сегодня мы видим, что тут работают люди неравнодушные, которые действительно хотят видеть, чтобы Беларусь оставалась лесной державой. И я думаю, наверное, так, конечно, для того, чтобы лес поднялся, это надо по меньшей мере 100 лет, но лет через 20, когда мы будем проезжать вот по этой дороге, мы увидим поднявшуюся елочку, красивую. Совсем другой будет пейзаж. Зусім іншы пейзаж з'явіцца не толькі падлужысна. Геаграфія пашкоджанняў лесу ад поўначы да поўдня вобласці. Сярод найбольш пацярпелых ад прыродных катаклізмаў, па словах спецыялістаў, такога яшчэ ніколі не было, гэта Шумілінскі, Талачынскі, Расонскі, Аршанскі раёны. Акцыя, якая ахопіць кожны пацярпелы куток вобласці, працягнецца да канца кастрычніка. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Адны дрэвы пасадзілі, іншыя знішчылі. Жыхары дома нумар 19 па вуліцы Ніжня-Набярэжная ў Віцебску патэлефанавалі на нашу гарачую лінію і паскардзіліся. Нехта па-варварску знішчыў маладыя хвоі ў іх двары. Разам з жыхарамі наш корэспандэнт Інна Кірыенкава высвятляла, каму перашкаджалі дрэўцы і якое пакаранне чакае зламысніка. Чтобы на моем примере у других людей руки не опускались. Чтобы не было такого, что вот человек там садил, деревья сломали, зачем мы будем этим заниматься? Сергей Бутаков займаецца добраўпарадкаваннем двара, набывае саджанцы дрэваў і садзіць іх ля дома. Жыхары завочы называюць яго эколагам. Аднак яго добрая справа камусьці раптам перашкодзіла. З 13 саджанцаў сасны, якія паспяхова прыжыліся і перазімавалі, засталіся толькі 3. Як толькі зрэзалі першыя 6 сосенак, Сергей адразу ж звярнуўся ў міліцыю. Гаворыць, літаральна праз дзень узялі матэрыялы з камеры відэаназірання і відэарэгістратараў, дзе выразна бачны твар зламысніка. Ім аказалася жанчына, якая сама тут не жыве, але часта наведваецца ў адну з кватэр іх дома. Сергей упэўнены, калі б праваахоўнікі спрацавалі аператыўна і прынялі меры ўздзеяння, то ўдалося б зберагчы яшчэ 4 саджанцы.
Это варварство по отношению к природе даже и к окружающим соседям, потому что приходить откуда-то неизвестно откуда и уничтожать вот это вот то, что человек действительно старался, посадил своими руками, выращивал, холил, лелеял, как говорится. Я бы, конечно, на месте властей бы наказала бы этого человека. Тем более это женщина, это вообще кощунство. Нельзя так. Хочется красоты, хочется. Мы и так живем, вот экологии никакой, все болеют кругом, но нужно как-то все это беречь. Чтобы к этому лицу были, не знаю, какие меры воздействия применены, но хотелось бы, чтобы на него возложили обязанность заключить договор с профильными организациями, лесхозом, Зеленстроем на высадку сюда таких же сосен, и обслуживание их в течение нескольких лет. Если дерево не приживется, то по новой подсаживается и растится. И все это за счет лица, которое погубило эти деревья. Якое пакаранне панясе зламысніца і наогул ці панясе пакуль не зразумела. Зараз міліцыя праводзіць праверку па гэтым факце. Як нам паведамілі ў гарадской інспекцыі прыродных рэсурсаў, такія выпадкі, на жаль, даволі нярэдкія. Дзякуючы сумесным рэйдам эколагаў і супрацоўнікаў пракуратуры удаецца выяўляць факты незаконнага знішчэння дрэваў і зялёных насаджэнняў. Недобрасумленных грамадзян караюць штрафам. Незаконное уничтожение или повреждение древесно-кустарников растительности предусмотрено Кодексом административных правонарушений по статье 15.22, часть 3, для юридических лиц от 20 до 300 базовых величин наказания ликут, а для физических от 10 до 50 базовых величин. Штрафные санкции – это компенсационная выплата за нарушение природоохранного законодательства, то есть ущерб, который причинен природе. Поэтому там учитывается толщина дерева, порода дерева. Каранне рублём – одна з дзейсных мер, запэўніваюць спецыялісты. Ахвотнікаў паглуміцца над прыродай становіцца менш. Будзем спадзявацца, што і ў гісторыі з хвоямі на ніжненабярэжнай пераможа справядлівасць. Інна Кириенкова, Александр Пристаўка и Леонид Табола. Навіны Віцебск. У 44-й школе Віцебска адзначылі 15-годдзе стварэння ў навучальнай установе класаў МНС. Свята аб'яднала не толькі сённяшніх навучэнцаў, прадстаўнікоў абласной службы ратаўнікоў, але і першы выпуск спецыялізаваных класаў. Адметна, што ў гэты дзень урачыста пасвяцілі ў патрыятычныя класы і тых, хто вырашыў звязаць свой лёс з выратаваннем людзей. Не только мальчики могут идти, как оказывается, в МЧС-класс. Для нас это тоже честь. Мы тоже готовы идти за нашу родину, защищать ее, так скажем, конечно. Учеба у нас, как и у всех, в принципе, но ходим на занятия по субботам. Пока что была подготовка, сейчас начнутся серьезные занятия. Будут по пожарному спорту у нас подготовки. С учебой сейчас будет немножко тяжковато, но мы знали, на что шли. Они, когда одевают форму, у них уже совершенно другой взгляд. Они пример, гордость нашей школы, ум, честь и совесть. Они выступают на различных соревнованиях, как городского, так и областного масштаба. Они настолько чувствуют в себе ответственность за то, что они одели эту форму. И они понимают, что опозорить эту форму просто нет морального права. За 1,5 десятка гадоў дзейнасці патрыятычных класаў школа выпусціла больш за 600 навучэнцаў. Некаторыя з іх і сёння аддана служаць у шэрагах ратаўнікоў. Перавозка дзяцей-пасажыраў пад кантролем ДАІ. Дзеля прафілактыкі дзіцячага дарожна-транспартнага траўматызму інспектары кантралююць пад'езды да дзіцячых садкоў і школ у Віцебску. Дыялог з бацькамі-вадзіцелямі ў такіх выпадках пераўтвараецца ў прафілактычную гутарку і экскурс па правілах дарожнага руху. А яны ў гэтай частцы строгія. Дзеці да 12 гадоў ростам не вышэй за 150 сантыметраў павінны перавозіцца ў спецыяльных утрымліваючых прыстасаваннях. Гэта разумнае патрабаванне бяспекі. У сваю чаргу ў дзіцячых навучальных установах увагу на гэта таксама звяртаюць. Пра ПДД нагадваюць і выхаванцам, і іх бацькам.
Приглашаются работники государственных служб для информирования родителей по данному вопросу. Показываются видеофильмы. Самое важное, чтобы каждый родитель, уходя с данной информацией домой, применял ее в целях безопасности своего ребенка. В основном от родителей слышатся такие отговорки. Ребенок не хочет двигаться в специальных удерживающих устройствах, и либо им одежда верхняя мешает, им неудобно быть пристегнутыми, капризничают, либо же бывают такие, что мне тут пару метров проехать, и я поэтому так, что тут случится. Посадил его в салоне, бывает такое даже, что зачастую и на переднем сиденье не пристегнутого, и ребенок свободно перемещается по салону автомобиля. В этом случае водители привлекаются к административной ответственности. Первый раз в течение года предусмотрен штраф в размере до 4 базовых величин, повторно в течение года от 2 до 8 базовых величин. За 10 месяцаў года на дорогах Витебской области отбылись 39 дорожно-транспортных здарэнняў з удзелам дзяцей. 3 непаўнагадовых загинули, 41 атрымаў траўмы рознай ступені цяжкасці. Асноўная прычына росту дзіцячага траўматызму – ігнараванне вадзіцелямі правілаў перавозкі маленькіх пасажыраў. Інтэрнэт-махлярам, якія штрафавалі людзей быццам бы ад імя праваахоўнікаў, пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Папярэдняе расследаванне крымінальнай справы завершана. Устаноўлена, што ў складзе 2 злачынных груповак былі 3 жыхароў Оршы, 1 мінчанін і грамадзянін Расіі. З дапамогай шкоданосных праграм яны блакіравалі камп'ютары інтэрнэт-карыстальнікаў і патрабавалі ад імя МУС або КДБ заплаціць штраф за наведванне сайтаў для дарослых. Пацярпелымі аказаліся больш за 120 чалавек. На самой справе іх можа быць намнога больш, упэўненыя следчыя. Проста не ўсе звярнуліся ў міліцыю. За паўгода зламыснікі толькі адной з груповак з дапамогай вірусу выманілі ў грамадзян звыш 66 тысяч рублёў. Грошы пераводзілі на рахункі мабільных тэлефонаў. В ходе следствия следователям наложен арест на имущество, в том числе на имущество обвиняемых, на денежные средства, которые находятся на абонентских номерах телефонов одного из операторов мобильной связи в Республике Беларусь, а также на денежные средства, которые находятся в виде электронных денег в сети интернет. Общая сумма наложенного ареста на имущество свыше 12 тысяч деноминированных рублей. Следователями проведен значительный объем следственных действий по уголовному делу, допрошено свыше 150 потерпевших и свидетелей, проведено более 100 осмотров компьютерной техники, мобильных телефонов, интернет-страниц, получено заключение по 5 компьютерно-техническим экспертизам. Крымінальная справа ў адносінах 4 фігурантаў перададзена ў суд. У адносінах грамадзяніна Расіі вылучана асобная справа, яе накіруюць для разбіральніцтва ў суседнюю краіну. 2 кашалькі з рознай валютай і банкаўскімі картамі ўкралі з аўтамабіля жыхара Віцебска. Здарэнне адбылося ноччу ў адным з двароў Першамайскага раёна абласнога цэнтра. 34-гадовы ўладальнік аўто звярнуўся ў міліцыю. Ён расказаў, што зламыснікі разбілі шкло прыпаркаванай каля дома машыны і забралі з яе грошы. У эквіваленце больш за $6 000 США. Узбуджана крымінальная справа. Сотрудниками органов внутренних дел в настоящее время проводится ряд мероприятий, направленных на установление лиц, причастных к совершению данного преступления. И еще раз призываем граждан быть бдительными и заинтересованными в сохранности своего имущества и принимать для этого все необходимые меры. Чтобы не стать жертвой автомобильных воров, сотрудники органов внутренних дел предлагают несколько простых советов. Не оставляйте ключи автомобиля, даже уходя на несколько секунд. И выходя из автомобиля, даже на короткое время, пользуйтесь всеми имеющимися у вас сигнализациями или другие средства охраны. Если же необходимо оставить машину на длительный срок, не оставляйте ее на пустырях, а выбирайте освещенные места, просматриваемые и людные. Адкрываючы Беларусь, прадстаўнікі расійскіх і латвійскіх турыстычных кампаній па запрашэнні віцебскіх калег пазнаёміліся з віцебскім рэгіёнам. Такі спосаб папулярызацыі турпрадуктаў у вобласці практыкуюць ужо некалькі гадоў. І гэта дапамагае вывучаць попыт і даведвацца аб патрабаваннях сучаснага турыста. Пра модныя тэндэнцыі ў свеце падарожжаў наш наступны матэрыял.
Менеджер цвярской турыстычнай кампаніі Марыя Шваева ў Віцебску другі раз. Праз 30 гадоў горад на Двине не пазнала. Кажа, з турыстычнага пункту гледжання абласны цэнтр стаў прывабнейшым. Он изменился, стал намного интереснее, появились новые памятники. Считаю, что очень хорошие возможности. В Беларуси я впервые, хотя наша компания уже не один год продает туры в Белоруссию. И туристы как бы ездят, и с каждым годом этот сегмент все более и более востребован. Именно поэтому, конечно, возникло острое уже желание, необходимость попасть самим и увидеть то, что мы продаем. Убачыць на свае вочы новыя магчымасці Віцебскага рэгіёну атрымалі прадстаўнікі 13 турыстычных кампаній з Расіі і Латвіі. Дарэчы, вандроўнікі з гэтых краін найчасцей прыязджаюць у Віцебскую вобласць. За год рэгіён наведваюць больш за 100 000 гасцей. На расіян і латышоў прыпадае больш за 80% усяго турпотоку. Проводили анализ, и хочу сказать, что 90% тех, кто к нам приезжают, они становятся нашими партнерами. Много приезжает тех, кто не делал ставку ранее на Беларусь. Экскурсійны, экалагічны, медыцынскі турызм. Паводле ацэнак экспертаў, найбольш паспяхова ў Віцебскім рэгіёне развіваецца турызм фестывальны. Турист не тот турист, который был в 90-е годы. Этот турист уже много что видел. И он хочет какой-то изюминки, он хочет национальной особенности, он хочет квестов. Очень активно подключились к созданию туристического продукта в районах области. В Полоцком регионе реализуют интересную инициативу «Оздоровительный сон на пчелиных ульях». Прыехаўшы ў музей-сядзібу Іллі Рэпіна з Драўнёва, можна не толькі даведацца пра беларускія сезоны мастака, а і стаць удзельнікам народнага свята. Гости з России и Латвии, например, жанили цярэшку, так что белорусские каникулы отказывают модным тенденциям. У планах полепшить техничное сопровождение. Есть вот такие очень интересные технические новинки. К сожалению, у нас пока этого нет. Та же ручка экскурсовод, план, карта, усадьбы, где обозначены были бы точки наиболее интересные. Потому что территория у нас не маленькая. Наших сил пока, так вот, человеческих, не хватает, чтобы обеспечить каждую группу. Зараз ідзе праца над складаннем аўдыоэкскурсій на беларускай, рускай і англійскай мовах. Такія ўжо ёсць у музеях самага старажытнага горада Беларусі – Полацка. Юлія Устінова, Ольга Маслоўска, Александр Петровецкі. Навіны. Віцебская вобласць. Полацк прызнаны пераможцам у міжнародным конкурсе на лепшы праект трансгранічнага супрацоўніцтва ў намінацыі турызм. Вынікі падвёў Кангрэс ініцыятыў Усходняй Еўропы. Полацкая ініцыятыва «Музейныя вароты» распрацавала новыя латвійска-літоўска-беларускія трансгранічныя турыстычныя маршруты і карты. Былі праведзены і прома-туры для тураператараў. Перамога полацкага праекта ў конкурсе пацвердзіла з аднаго боку эфектыўнасць удзелу ў праграмах міжнароднай тэхнічнай дапамогі, а з другога турыстычнай патэнцыял раёна, які працягвае раскрывацца і пасля рэалізацыі. Афіцыйная цырымонія ўзнагароджання пераможцаў адбылася ў польскім горадзе Люблін. Прасачыць за рухам мары мастака Александра Салаўёва можна зараз у Віцебскім цэнтры сучаснага мастацтва. У вялікай зале адкрылася новая выстава работ славутага творцы. У чалавека абавязкова павінна быць мара, павінна быць імкненне кудысьці ісці, упэўнены Александр Александрович. Рух да мары, магчыма, і ёсць той сакрэт смагі творчасці і неверагоднай працаздольнасці мастака. Толькі месяц прайшоў, як з нагоды 90-годдзя віцебскія музеі дэманстравалі юбілейныя выставы, як Александр Салаўёў представляя новый проект. На гэты раз графичные композиции. Мечта, она бессмертно зовет. Поэтому название такое – мечта, движение ее. Есть в ней движение, ну и хорошо. А если еще не достиг чего-то, все равно есть движение. Можно сказать, первая выставка чистой графики Соловьева. Ну, она графика условно. Так принято, что если на бумаге, это графика. Вообще это живопись на бумаге. И Соловьев, в общем-то, наиболее раскрыт как художник именно на бумаге, а не на холстах. Еще Антимонов, его друг, сказал, что однажды бросил такую фразу, и причем так уверенно, что в графике графика Соловьева не хуже Пикассо. Вот. И знаете, что с точки зрения, так сказать, мастерства, а не эпохи и влияния на эпоху, с этим можно согласиться. Он очень интересен, экспрессивен, целен в этом и очень богат на, так сказать, творческую фантазию. Работы ее очень разнообразны.
У Віцебскім мастацкім музеі адкрылася выстава Олега Кастагрыза «Штучнае дыханне». У экспазіцыі прадстаўлена больш за 70 работ розных па тэматыцы і тэхніцы выканання. Свой праект «Рэтраспектыву» аўтар прысвяціў 30-годдзю заканчэння Віцебскага мастацка-графічнага факультэта, які вызначаў яго далейшы творчы шлях і прафесію. Олег Кастагрыз вядомы і сваёй выкладчыцкай дзейнасцю. Ён дацэнт кафедры выяўленчага мастацтва універсітэта імя Машэрава. Ён выдатна малюе партрэт, анімалістыку, якой ён пачынаў, якой ён зацвердзіў сябе як па сутнасці адзін з такіх слупоў беларускага такога накірунку гэтага. Але сёння ўжо сказаць, хто ён і чым ён займаецца, вот нават па гэтай выставе складана. Ён займаецца ўсім. Ён жыве ў гэтым мастацтве і, напэўна, гэта плён, які мае будучыню. В таком большом и замечательном зале нашего художественного Витебского художественного музея я выставляю первый раз работы. До этого залы были обычно меньше. И видя свои работы в мастерской, не всегда можешь оценить общее состояние, настроение, какое они могут произвести вместе. Поэтому в первую очередь, конечно, выставку я делал, конечно, и для зрителя в первую очередь, но и для себя тоже, чтобы немножко, может быть, по-другому даже что-то переосмыслить, переоценить и двигаться дальше. Карціны, прадстаўленыя ў экспазіцыі, адносяцца да розных перыядаў творчасці аўтара. Так, побач з дыпломнай работай 86-го года, створанай па матывах твора Джека Лондона «Белы клык», эскіз будучай карціны «Подзвігі Геракла», над якой Олегу Кастагрызу яшчэ трэба будзе працаваць. Убачыць выставу «Штучнае дыханне» можна да канца кастрычніка. Другі этап спартыўнага лёгкаатлетычнага кастынгу «300 талентаў для каралевы» ў Новаполацку сабраў каля 200 маленькіх удзельнікаў. Маштабная акцыя праходзіць ва ўсіх рэгіёнах краіны. Ініцыятарам выступіла Беларуская федэрацыя лёгкай атлетыкі. На каралеўскіх стартах пабывалі нашы карэспандэнты. 300 талентаў для каралевы проект пакуль малады, зрэшты, як і яго удзельнікі. Другі год запар, прайшоўшы сіта адбору на занятках фізкультуры ў сваіх школах, юныя таленты прыязджаюць пакорить першую приступку до Олимпу. Самое главное, что дети вовлекаются в спорт через такие мероприятия. У них появляется интерес, они задают вопросы родителям, чтобы они приводили их в секции. Если они отдадут предпочтение легкой атлетике, мы будем рады. Но легкая атлетика, правильно было сказано, является базой для любого вида спорта, и поэтому, если они свяжут жизнь с любым другим видом спорта и прославят Беларусь, мы будем только рады. На турнір сабралася каля 200 юных легкаатлетаў, усеяныя навучэнцы з 1 па 3 класа не толькі гарадскіх, але і сельскіх школ. Дарэчы, у мінулым годзе каля паловы з 300 абраных спортсменаў выхадцы з глыбінкі. Мы создаем даже специализированную такую базу данных по нашим школьникам, по их возможностям. И уже этой базой воспользовались не только наши легкоатлеты, тренера по легкой атлетике, но ее попросили и другие виды спорта. Вот в частности, лыжи, биатлон, гребли, они тоже пользуются этой базой для того, чтобы выявить каких-то детей, которые, наверное, более будут предрасположены к занятиям этим видом спорта. Новополочанка Ангелина Гаўрылович займаецца лёгкай атлетыкай не так давно, каб пакарыць каралеўскія старты, не пропуская ніводнага занятку по фізічнай культуры. К этому отбору я очень трудно готовилась, и я думаю, что мне хороший результат. Лепшыя ўвойдуць у цудоўную 300 спартсменаў, якія збяруцца ў сталіцы на калядным легкаатлетычным свяце, але кажуць, што кожны, хто прыехаў у Новополацк на адбор, ужо без перабольшвання лічыць сябе пераможцамі. Віктор Праліш, Марына Романовская і Александр Петровецкі. Навіны Новополацк. Культурна-аздараўленчы комплекс адкрыўся ў Лёзне. Пасля маштабнай рэканструкцыі былы будынак школы стаў шматфункцыянальным аб'ектам. Пад адным дахам размясціліся спартыўная зала, бібліятэка і дом рамёстваў. Дагэтуль усе яны знаходзіліся ў розных кутках Лёзна. Праект быў уключаны ў дзяржаўную інвестыцыйную праграму, але і самі гараджане набліжалі адкрыццё комплексу, працавалі на суботніках. Аб вялікім культурна-спартыўным жыцці маленькага горада Віктор Праліч. Праз рукі Ірыны Швец, майстра па пляценні, прайшло некалькі сотень метраў хендмейду з саломы. Калектыў мясцовага дома рамёстваў калісьці арандаваў памяшканне ў адным з будынку райцэнтра. Сёння ў іх з'явіўся не толькі свой пакой, але і выставачная зала. Занимались мы изначально в здании, маленькое помещение,
Может быть, и холодно было все, как бы условий таковых не было. Для нас сделали очень хороший комплекс. Здесь можно заниматься будет и плетением, и вышивкой. Новый культурно-оздоровленчий комплекс открыты для ўсіх. У цэнтры працуе бібліятэка, теннисная зала, пляцоўка для каратистов, а таксама для аматараў фитнесу. Политика руководства облсполкома, она направлена сегодня как раз-то на то, чтобы именно районные центры, небольшие наши поселки, ввести в ранг по соцкультуре не хуже, чем наши города. Нужен детсад хороший, хорошая достойная школа, дворовая площадка культурная, безусловно, спортзал, музыкальная школа, бассейн. И вот это тот объект, который один из перечня, о котором я сказал. Мы не должны жалеть никогда денег на культуру, потому что культура всегда отплатит. Отплатит на хорошем воспитанным специалистам сельского хозяйства, хорошим учителям. То есть на это деньги жалеть не надо. Між іншым, пакуль завершена толькі частка аб'екта. Зараз актыўна вядзецца будаўніцтва другога пускавога комплексу, які будзе ўключаць у сябе яшчэ і басейн. На месцы яго ўзвядзення урачыста залажылі капсулу. Плануецца, што першых плыўцоў ён прыме праз 2 гады. Дарэчы, падобная будоўля ўжо вядзецца ва Ушачах. Адновіць сацыяльную інфраструктуру ў бліжэйшы час і для жыхароў Верхнядзвінска. Віктор Праліч, Леонид Табола. Навіны Лёзна. Развіццё матэрыяльна-тэхнічнай базы ў паўночным рэгіёне, рэканструкцыя і ўвод у строй спартыўных аб'ектаў сталі галоўнай мэтай рабочай паездкі на Віцебшчыну міністра спорту і турызму Рэспублікі Беларусь Александра Шамко. У абласным цэнтры ён наведаў вучылішча алімпійскага рэзерву, дзе разам з біятланісткай Дар'яй Блашко уручыў спартыўнай установе грашовы сертыфікат на 20 000 рублёў. Падрабязнасці ў матэрыяле Сергея Мисурагіна. Апошні раз Віцебскае вучылішча алімпійскага рэзерву Александр Шамко наведаваў 2 гады таму і таксама прыязджаў не з пустымі рукамі. Зараз міністр убачыў, на што былі затрачаны фінансавыя сродкі і які аб'ём работы зроблены ў вучылішчы. Адрамантавана актавая зала і сталоўка, поўнасцю рэканструявана памяшканне аддзялення біятлона. Новы выгляд набыло лёгкаатлетычнае ядро на стадыёне. Прыведзена ў парадак большая частка биатлонной трассы. Сегодня есть хорошая динамика, это радует. Положительная динамика в развитии материально-технической базы. Ну и кроме того, есть результат. Училище имеет на своем балансе отделение по биатлону, которое стало одним из лучших в нашей стране. Пасля знаёмства з матэрыяльна-тэхнічнай базай міністр сустрэўся са спартсменамі, трэнерамі і выкладчыкамі вучылішча. Зусім нядаўна яго скончыла двухразовая чэмпіёнка свету сярод юніёраў Дар'я Блашко. Яна прыехала ўручыць альма-матэр сертыфікат на 20 000 рублёў, а яшчэ яна перадала ў музей вучылішча сваю ўзнагароду – кубок за перамогу ў першай гонцы юніёрскага кубка IBU. Вся эта атмосфера училища, все работники ее, они делают все, чтобы у спортсменов был результат. Возможно, вы еще не понимаете этого, поймете это спустя несколько лет, когда уже пройдете через определенное сито времени, сито жизни, и это будет для вас каким-то определенным опытом. Сёлета Віцебскому вучылішча алімпійскага рэзерву спаўняецца 60 гадоў. Калектыў спартыўнай установы плённа рыхтуецца да святкавання юбілейнай даты. У яе праграме мноства мерапрыемстваў, але потым трэба будзе рэалізаваць яшчэ шмат праектаў. По плану в ноябре у нас работы по ремонту зала тяжелой атлетики. Это плановый момент. Вот сегодня, благодаря тому, что Министерство спорта вручило сертификат на 200 миллионов для улучшения материально-технической базы именно по направлению биатлон, будем надеяться, что удастся задумка, по которой еще, конечно, продумать, проработать это до конца, отремонтировать лыжерольную трассу. Падчас рабочай паездкі ў Віцебскую вобласць міністр спорту і турызму наведаў яшчэ шэраг спартыўных аб'ектаў у Оршы і абласным цэнтры. Сергей Мисурагін, Дмитрий Котов, Навіны Віцебск. Сергей, на твою думку, міністр застаўся задаволены вынікамі паездкі на Віцебшчыну? Безумоўна, за апошнія 2 месяцы ў Віцебскай вобласці уведзены ў эксплуатацыю як мінімум 5 спартыўных аб'ектаў. Жыхары рэгіёну атрымаюць магчымасць актыўней займацца фізкультурай і спортам, як і прафесійныя спартсмены, якіх на наступным тыдні чакае шмат выпрабаванняў. Чэмпіянат Беларусі па футболе выйшаў на фінішную прамую, і зараз цана кожнага здабытага ачка ўзрастае ўдвая.
Хоккеисты Витебского клуба адчулі смак перамоги и зараз будут імкнуцца развить свой поспех, як и витебские боксеры, яким трэба удала выступить на чемпионате краіны. Але аб усім па парадку. У чацвер 27 кастрычніка хоккейны клуб «Витебск» у рамках чэмпіянату Беларусі правядзе паядынак супраць жлобінскага металурга. Да гэтага «Мядзведзі» у абласным дэрбі абыгралі наваполачан і цяпер будуць імкнуцца даць бой сталяварам. Паралельна ў Наваполацку мясцовы «Хімікска» памеряецца сіламі з Гомелем. Праз 2 дні ў суботу, 29 кастрычніка, каманды Витебскай вобласці памяняюцца сапернікамі. Нагадаю, што дагэтуль нашы землякі яшчэ не абыгрывалі канкурэнтаў. Таксама ў суботу пройдуць матчы чэмпіянату краіны па футболе. Наваполацкі «Нафтан» дома сустрэнецца з брэсцкім «Дынама». Футбалісты з «Нафтаграда» ў апошніх турах атрымалі шэраг перамог і ўшчальную наблізіліся да сваіх апанентаў. Каб пакінуць апошні радок у турнірнай табліцы, трэба зрабіць яшчэ адно намаганне. А футбольны клуб «Витебск» тым часам пастараецца знайсці ключы да абарончых парадкаў «Граніта». Віцебляне ўступілі ў 3 турах запар і застылі на 9-м месцы. Гэты вынік нікога не задавальняе. А ў сярэдзіне тыдня дамашнюю сустрэчу правядзе валейбольны клуб «Марка». 26 кастрычніка землякі ў рамках Кубка Беларусі сустрэнуцца з барысаўскім «Батэ». А зараз пагаворам аб выязных стартах. На працягу тыдня ў Гомелі будзе ладзіцца чэмпіянат Беларусі па боксе. Віцебляне вязуць поўную каманду. Задача стаіць як мага лепей выступіць у асобных вагавых катэгорыях. Аналагічная задача стаіць і перад юнымі батутыстамі. Яны таксама ў Гомелі разыграюць узнагароды алімпійскіх дзён моладзі па скачках на батуце. Пасля Кубка краіны гэты турнір стане своеасаблівым праглядам бліжэйшага рэзерву нацыянальнай зборнай. І на гэтым, Вольга, у мяне ўсё. Дзякуй, Сергей, але ставіць апошнюю кропку ў нашай праграме яшчэ рана. Давай завершым яе на экзатычнай ноце. Як і чаму карабель пустыні завітаў да віцебскіх ветэрынараў, раскажуць і пакажуць нашы корэспандэнты. Незвычайны пацыент. Віцебскія ветурачы лечаць вярблюдзіцу з Расіі. Экзатычная жывёла прыехала да нашых спецыялістаў з прыватнага заапарку ў Смаленскай вобласці. Там ёй не змаглі паставіць дакладны дыягназ. Вярблюдзіца ўжо тыдзень знаходзіцца пад наглядам віцебскіх медыкаў. Наш корэспандэнт Настасья Броўка пацікавілася станам здароўя экзатычнага пацыента. 8гадовая Шарыта пакуль адмаўляецца ад ежы і вады, аднак ужо больш упэўнена трымаецца на нагах. Яшчэ некалькі дзён назад ёй і гэта давалася з цяжкасцю. У Віцебскай дзяржаўнай акадэміі ветэрынарнай медыцыны лячэннем незвычайнага пацыента займаюцца прафесіяналы сваёй справы, а дапамагаюць ім студэнты. Для беларускіх навучэнцаў вярблюд жывёлы экзатычныя, а вось для студэнтаў з Туркменістана звычайная хатняя. У нас в доме в Туркменистане в хозяйстве по 2 верблюда. У нас считается все, что от верблюда, лечебным, полезным. Молоко это считается самым лечебным. Ну, от этого верблюжного молока у нас делается кисломолочный напиток, это называется у нас чал. На занятках зараз аншлаг. Студэнты прыходзяць падзівіцца на двухгорбую пацыентку. Дысцыпліна трапічнай хваробы жывёл зараз стала адной з самых папулярных. Задаволены і навучэнцы, і выкладчыкі. На прыкладзе вярблюдзіцы студэнты змогуць лепш вывучыць прадмет, бо такія заморскія госці бываюць у Віцебску нячаста. Когда у нас раньше заболели верблюды, мы вызвали ветврачов. Теперь я приеду, когда в страну, сам буду лечить своих верблюдов. Усе выдаткі на ўтрыманне пацыенткі Віцебская ветакадэмія ўзяла на сябе. На сённяшні дзень вярблюдзіца знаходзіцца ў стабільна цяжкім стане. Дрэнна працуе страўнікава-кішэчны тракт. Харчаванне ўводзяць нутравенна. Диагноз установлен, предположительный. Сейчас идет более точная диагностика и назначена схема лечения. Это очень важно и для академии, то есть и для учебного процесса, ну и для нас, как повышение квалификации. Як доўга Шарыта прабудзе ў клініцы, пакуль сказаць складана. Аднак віцебскія спецыялісты робяць усё магчымае, каб экзатычная пацыентка хутчэй паправілася і вярнулася дадому. Настасья Броўка, Александр Петровецкі, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю і зноў будзем падводзіць вынікі тыдня. Усяго добрага. І любыя навіны ўспрымайце пазітыўна.